Подозраваныя ў забойстве Романа Бондаренкі следствам устаноўленыя. Байпол прадставіў шырокамаштабнае расследаванне абставінаў злачынства. З новымі злівамі размоваў Эйсмонт і Балабы, а таксама перамоваў міліцыянтаў з хуткай дапамогай і дакладамі начальству. Карнікі ж працягваюць шалець. Сёння праваабаронцы прызналі 14 новых палітвязняў. Суддзя Верхоўнага суда Рыма Філіпчык ліквідавала бацькаўшчыну. Згуртаванне беларусаў свету. Спрабуюць знішчыць і саюз беларускіх пісьменнікаў. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Вітаў Ціўчык, і гэта студыя Белсат. Разам з экспертамі абмяркуем найважнейшыя тэмы. Я так понимаю, там тоже было, да? Да, конечно. Именно там была и драка, и есть на видео, там, ну, я так предполагаю, что это Шакута там где-то приложил. Уже несколько видюшек есть в интернете. Наши его пальцем не трогали, почему? Ясно. Значит, то есть, короче, передают СОБР, правильно? Статья 139, часть 2, убийство по мотивам политической и идеологической вражды. И за убийство по этой статье предусмотрено наказание от 8 до 25 лет лишения свободы, либо смертная казнь, либо как альтернатива смертной казни пожизненное заключение. Проводятся эти бясконцыя суды. Ёсць спіс, усе пра яго ведаюць, усіх грамадскіх арганізацый, якія ідуць пад ношы. План перамога орг, в які трэба записываться, быть готовыми, каб мобилизоваться в отповедный момент. Помнить про ту цель, к которой мы все идем. Это свержение власти. И помните, что только вместе мы сможем построить страну для жизни. Навіна, абсурднасць якой перакрочвае ранейшыя ўяўленні. У Менску затрымалі 36гадовага Паўла Смірнова. Міліцыянт вырашыў, што грамадзянін удзельнічаў у акцыях пратэсту, а таму мужчыну зацягнулі ў фрунзенскае РОУС, нібыта для прафілактычнай гутаркі. Там спраўдзілі яго тэлефон, дзе залезлі ў прыватную перапіску, у якой знайшлі спасылку на артыкул «Тутбай». Суддзя па пасадзе Тацяна Палулех адправіла Менчука на 15 сотняў. Ужо зараз з намі на сувязі намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыс Гарэцкі. Барыс, вітаю. Вітаю. Ну, гэтая з'ява раней ці пазней мусіла адбыцца. Мы все не выключалі, што калісьці за рэпосты такіх папулярных тэлеграм-каналаў, як Тутбай, пачнуць прыцягваць да адказнасці, і вось, ну, гэта здарылася, да, з Тутбаем. Канешне, это крыху абсурдна. Тутбай, напэўна, рэпосцілі все беларусы калісьці, хтосьці дзяліўся в контактах, фейсбуках, іншых сацыяльных сетках. Но цяпер улады актыўна палююць на гэта, і першая такая выснова вельмі простая для ўсіх с сённяшняй падзеі — это то, что телефон, на жаль, любого человека в Беларуси мусить, ну, априори быть заблокированы. Не может быть так, что ну, ты мусишь, на жаль, любой человек, который разделяет громадские некие демократичные каштовности, он, на жаль, под погрозой мусить не выключать магчимость того, что твой телефон потрапіць в руки силовиков, а они уже будут шукать там по максимуму. І экстремізм, і магчымыя контакты, а ввогуле все можа вылезці у шэраг крымінальных справ. Такія выпадкі мы таксама ўжо ведаем, на жаль. Як ты узгадаў, сапраўды Тутбай чыталі сотні тысячаў, калі не мільёны беларусаў. Гэта даўняя гісторыя, 2 дзесяцігоддзі партал дзейнічаў і зараз працягвае дзейнічаць у выглядзе Зеркала.io. Беларусы таксама дзяліліся там, зрэшты, там же ж не толькі палітычныя нейкія навіны ці артыкулы. Тутбай гэта быў велізарны партал, пачынаючы ад абмеркавання нейкіх лакальных праблемаў культурніцкіх, скончваючы нават афішамі. Ну, трэба сказаць, што і цяпер Тутбай Зеркала.io застаецца вельмі папулярным парталам, нягледзячы на блакіроўкі і лічбы
якія паказвае статыстыка наведвальнасці, яны сапраўды даюць пэўнае натхнення і самим медыйшчыкам і ўсім беларусам. Это значит, что запыт грамадскасці на незалежную інфармацыю непадцэнзурную ён по-ранейшаму ёсць, і мы навучыліся все карыстацца масава псіфонамі і рознымі VPN-амі іншымі. З другого боку, вот мы живем у такой рэчаіснасці, калі ты реально мусіш разумець, што калі твой гаджет, твой телефон трапіў да кагосьці з сваякоў в руках, яны, магчыма, зробяць все магчымае, каб знайсці там нейкую крамолу, пакараць цябе, пагартаць твае перапіскі, знайсці, магчыма, нейкія паклёпы, экстрэмізм і гэтак далей, гэтак далей. І яшчэ вельмі паказальны выпадак, які недавно здарыўся з журналісткай нашай Нівы Катеринай Карпіцкай, яка сидела 30 суток, ну, не за журналістскую дзейнасць, но прост, але яна набыла одну гвоздичку і збіралася прыйсці до месца забойства Тарайковскага на Пушкінскай у Менску, і нават не дайшоўшы до гэтага месца, схапілі амапаўцы, якія там дзяжураць кругласуткава. Ну, гэта все кажа про тое, што цяпер небяспека, яна можа знаходзіцца зусім побач, яна можа быць кожную хвіліну, таму камп'ютарная нейкая грамотность, компьютерная письменность – это то, что зараз, на жаль, необходимо кожному з беларусаў і, конечно, необходимо журналістам. Ну, вот цяпер в Беларусі мы не можем як бы кардынальна змяніць гэтую сітуацыю, таму для того, каб заставацца на волі і заставацца ў бяспецы, а для медыйшчыкаў бяспека чытачоў гэта таксама важная вельмі рэч, я всім раю задумываться про свои телефоны. Я ведаю, что многих вельмі людей цяпер выкликаюць ввогуле у пастарункі, у следчыя камітэты і гэтак далей, і гэтак далей. І, конечно, першае вельмі часто, что адбываецца на допыце, это «отдайте-ка сюды свой телефон». И, конечно, сучасныя тэхналогіі даюць сілавікам магчымасць не толькі паглядзець у телефон, калі ён разблакаваны, але і самому разблакаваць. Калі в сухім астатку камп'ютарная пісьменнасць, бяспека, на жаль, гэта тое, што цяпер актуальна не толькі для журналістаў, не толькі для актывістаў, праваабаронцаў, але і для простых грамадзянаў. На жаль, у такой краіне мы цяпер жывем. Да спісу гэтак званых экстрэмісцкіх матэрыялаў ці экстрэмісцкіх рэсурсаў далучылі сёння кулуары КУКУ. Зноў-такі, і вось нашыя калегі так нават трошкі, можа, жартуюць, што гэта ў пэўнай ступені нават знак якасці, што калі цяпер вось у двукосцях нешта экстрэмісцкім прызнаюць, гэта значыць, што там ёсць сапраўдная нейкая інфармацыя альтэрнатыўная да лукашэнкаўскіх гэтых медыяў. Ну, признаюць в асноўным тэлеграм-каналы і ввогуле сайты, нейкія матэрыялы, якія сапраўды маюць уплыў на сітуацыю. Калі паглядзець вот спіс так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў, да, там медыа-каналы, которые маюць нейкую папулярнасць. Калі это канал там 2-3 тысячи, хутчэй за ўсё ён не трапляе і не трапіць у гэты спіс, хутчэй за ўсё ўлада не будзе займацца вось такой драбязою, да? Але калі, як у выпадку з КУКУ і з многімі іншымі сайтамі і каналамі, і Белсат у тым ліку, і Зеркала з Тутбаем у тым ліку, калі у канала ёсць пэўны ахоп і пэўны ўплыў на аўдыторыю, на грамадскасць, улады імкнуцца зрабіць все магчымае, каб інфармацыя з гэтых каналаў не расцякалася, да? Напрямую заблакаваць тэлеграм у Беларусі яны не могуць, яны робяць все, каб людзі просто не дзялілись гэтым. Ну, зрэшты, цяпер, напэўна, я не ведаю, жывучы ў Беларусі, не асабліва ты і падзелішся, але прынамсі за подпіску на эти каналы ніякай адказнасці няма. Ты калі просто читаешь, ты никому нічога не распаўсюджваеш. Да, гэта знак якасці, гэта знак того, што у рэсурса ёсць аўдыторыя, і рэсурс камунікуе з этой аўдыторыяй і ўплывае на іх. Выйшло даследаванне, дакладней рапорт ад арганізацыі Freedom House наконт сітуацыі з правамі чалавека ў свеце. Таксама прысвяцілі, як заўсёды, асобную пазіцыю наконт свабоды прэсы. І вось наконт свабоды прэсы Беларусь апусцілася да ўзроўню Мьянмы. Побач чытаем, што знаходзяцца такія краіны, як Іран і Судан. Гэта вось тыя мадэлі, да якіх імкнуцца тыя, хто ўтрымоўвае ўладу ў нашай краіне.
Ну, на жаль, рапорт абсолютно справядлівы, і ён не трэба думаць, што для Беларускай асацыяцыі журналістаў ці для медыйшчыкаў гэта добрыя паказчыкі. Мы вот спім і бачым толькі, каб там Беларусь заняла нейкія нізкія пазіцыі. Все, што адлюстравана ў гэтым рапорце, абсалютная праўда. І это вынік вот этих расправаў над журналістамі, якія цягнуцца з жніўня, а то і з ліпеня мінулага года, калі спачатку мы сутыкаліся з масавымі затрыманнямі, потым з масавымі арыштамі адміністрацыйнымі, а цяпер увашлі ў рэчаіснасць, калі ў нас 27 прадстаўнікоў медыа знаходзяцца за кратамі па крымінальных артыкулах. Нават для краін, якія не лічацца, як бы так скажем, сяброўскімі, да, для свободы слова, лічба 27 прадстаўнікоў медыа гэта ну реально вялікая лічба, да, і все, што адлюстравана ў гэтым дакладзе, гэта яшчэ адзін крык сусветнай супольнасці пра тое, што адбываецца ў Беларусі. І наш голас Беларускай асацыяцыі журналістаў, ён ранейшы, все калегі, якія цяпер за кратамі, яны патрабуюць вызвалення, яны знаходзяцца там не за нейкія злачынствы, а за тое, што яны ёсць журналістамі. Яны не займалі нейкі бок пратэстаў, а прафесійна асвятлялі і выконвалі свае прафесійныя абавязкі. 27 калег за кратамі – гэта жахліва, і таму, на жаль, такое месца ў вот гэтым глобальным рэпорце. Барыс, дзякуй вялікія за гэтую размову. Барыс Гарэцкі, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, быў маім і спадарства госцем. Між тым, у Вільні 2 дні беларусы ўсяго свету абмяркоўваюць сучаснае і будучыню нашай краіны. Сярод удзельнікаў дыяспары больш як 27 краінаў і 40 арганізацыяў. Галоўнае пытанне – узмоцненая дапамога беларусам унутры краіны, эканамічны ціск, страйкі і распрацоўка планаў на бліжэйшы перыяд. На этой конференции люди объединятся, может, по интересам, поделятся опытом, как в одной стране идет общение, например, с правительством, как в другой. Возможно, диаспора одних стран подключится к инициативе, которая возникла в других странах, и эта инициатива разрастется. Как, например, вот по помощи политзаключенным «I need help by». Другие могут подключиться. Возможно, сейчас какой-то проект, вот совместными усилиями, прямо сейчас идет обсуждение, родится какой-то проект общий. И все, что сейчас не делается, это же все на помощь Беларуси в любом случае. Беларуская дыяспора стала часткой беларускай грамадзянскай супольнасці. Мы ж бачым, што Лукашенко выціскае беларусаў за мяжу. Это значит, нам трэба перасабраць сілы, арганізавацца як след і працаваць больш эфектыўна, каб дапамагчы тым, хто працягвае барацьбу ўнутры Беларусі. Я спадзяюся, што наступная сустрэча будзе ў Менску. Спадзяюся, што ўжо бліжэйшы час дыктатура падзе, Беларусь стане на шлях зменаў, рэформаў, трансфармацыі, і мы зможам сабраць такую канферэнцыю, толькі, магчыма, ў 20-разовым маштабе, большую, шырокую, у Менску, у цэнтры Менску, дзе-небудзь у оперным тэатры, у палацы рэспублікі. Сёння мы павінны выпрацаваць стратэгію далейшых дзеянняў. І стратэгія нашых дзеянняў павінна мець канкрэтныя мэты, як на знешнім полі, так і на ўнутраным полі. Знешнім полі гэта не прызнанне рэжыма, гэта прызнанне рэжым тэрарыстычным, гэта ўзмацненне санкцый, таму што рэжым не хоча вызваляць палітычных зняволеных. Ён працягвае кожны дня масавыя рэпрэсіі. На ўнутраным полі гэта падрыхтоўка да страйку. Это вельмі важный инструмент. Я уехала из Беларуси в 1997 году, поэтому вот это уникальная возможность познакомиться с соотечественниками и понять, в общем-то, чем дышат люди в разных странах, и если, в общем-то, мы все стремимся к одному и тому же. Вот это как бы моя главная цель. Прысутнічаў на мірнай акцыі, атрымаў 2 гады пазбаўлення волі. Наш наступны ролик кампаніі «Жыве» прысвечаны распрацоўніку стартапу Алексею Караткову, які паплаціўся свабодай за сваю грамадзянскую пазіцыю.
хачу, каб вы болей усміхаліся, смяяліся і проста радаваліся жыццю. Не кісніце. Усё будзе добра. За апошні год Беларусь вымушана пакінулі тысячы людзей. Шмат з іх жанчыны. Прычым вельмі часта гэта жанчыны з дзецьмі, якія з'язджаюць у эміграцыю без іншай дапамогі. Псіхалагічна перажыць гэткія змены цяжка, распавядае прадстаўніца фемгрупы каардынацыйнай рады Наста Базар. Яна займаецца дапамогай жанчынам у Кіеве. Пераезд, безумоўна, гэта для ўсіх цяжкая вельмі сітуацыя, нават калі ты рыхтуешся і калі ты плануеш пераезд, а калі гэта вось так зненацку, то это яшчэ, альбо калі гэта не па твайму жаданню і не па твайму рашэнню, это яшчэ цяжэй. Але што датычыцца жанчын, я паўтаруся, што калі агулам жанчыне цяжэй знайсці працу, калі агулам жанчына мае менш статуса ў грамадстве, менш, чым мужчына, то зразумела, што пры пераездзе гэта яшчэ больш накладаецца. Таму што жанчынам у прынцыпе патрэбна падтрымка і дапамога ў грамадстве, таму што калі у нас былі роўныя правы, про гэта бы гаворка не шла. Гэта не кажа пра тое, што мужчынам не патрэбна падтрымка, напрыклад, пры рэлакацыі, калі мужчыны вырашаюць ехаць у другую краіну, дзе больш бяспечна. Але я разумею, што жанчынам цяжэй. І чаму цяжэй? Таму што у іх няма тых правоў, якія ёсць у мужчын, і гэта праўда. Ім цяжэй знайсці працу, як у нашай краіне, так і ў другіх краінах. Калі мы кажам пра жанчыну з дзецьмі, не мае значэння, жанчына прыедзе з мужам ці адна, а практыка паказвае, што вельмі шмат, у нас 52% разводаў, па-першае, у краіне, і зразумела, што вялікі адсотак жанчын, якія разведзеныя з дзецьмі, і яны едуць сюды разведзеныя з дзецьмі. Але нават калі мы кажам пра жанчыну, якая прыехала з мужам і дзецьмі, на ёй застаецца вось тая самая падвойная праца, якая была і ў нашай краіне. Это быт, гэта догляд за дзецьмі, гэта гатаванне, прыборка і так далей. І мы атрымліваем сітуацыю, што калі, напрыклад, гэта сям'я, мужчына ідзе працаваць, а жанчына, яна нібыта і працаваць павінна ісці, і яна хоча часцей за ўсё, але на ёй застаецца ў асноўным пытанне дзяцей. Не паўсюль так, і я насамрэч заўважаю, што сітуацыя менавіта міграцыі, яна сплачае сям'і моцна, і тут, напрыклад, тых, хто да мяне звяртаецца, у вялікай колькасці ёсць і мужчыны, якія звяртаюцца наконт пытанняў па дзецях, але вялікая колькасць жанчын насамрэч прыязджае без падтрымкі партнера ці мужа з дзіцёнкам, і яна трапляе у супер цяжкую сітуацыю, таму што ёй трэба знайсці працу, ёй трэба некуды уладкаваць дзіцёнка, і гэта ўсё, ёй трэба знайсці жытло, і гэта ўсё зрабіць з дзіцём на руках альбо побач, гэта вельмі цяжка. Таму я лічу, што жанчынам павінна быць дадатковая падтрымка. Саюзу беларускіх пісьменнікаў пагражае ліквідацыя. Вярхоўны суд вырашыў, што арганізацыя прайграла пазоў да Міністэрства юстыцыі. Фармальна Мін'юст дачапілася да літаратараў, што нібыта яны не выслалі папераў на адпаведны запыт. Тое, што сам запыт ад Мін'юсту прыйшоў у той дзень, калі сядзіба Саюзу пісьменнікаў была апячатаная, а там праводзілі ператрус, сканфіскаваўшы ўсю тэхніку і дакументы, суд да ўвагі не прыняў. Ужо зараз з намі на сувязі пісьменнік Уладзімір Някляеў. Уладзімір Пракопавіч, вітаю вас. Я вас таксама вітаю. У краіне не да законаў. Лукашенка адкрыта заявіў, што ідзе зачыстка. Макей кажа, што грамадзянская супольнасць будзе знішчана. Навошта тады патрэбна вось гэта нейкі дадатковы здзек, вось усе гэтыя вылузванні, што вы там нейкія паперы не даслалі, а не было нават тэхнічнай магчымасці гэтыя паперы даслаць? Я быў шмат на якіх судах, самых справядлівых беларускіх, у судах надо мной, над маімі сябрамі, але я прывык да таго цынізму, з якім гэтыя паседжанні судовыя праходзяць, але вось тое, што адбывалася ў гэтым судзе вярхоўным, это просто неверагодна. Больш амаль 4 гадзіны разбіраліся, значыць, вось у колькі гадзін пакет прыйшоў ці не прыйшоў,
значит, на пошту до Союза письменников, могли яны ці не могли, хоть, а про тое, что офис был арыштованы, что там Петрус был, что, причем без никаких подстав, ни прокурор, ни судья, ни представник Минюста не вспомнили. Я старался там сказать, что, послухайте, про что вы говорите тут, люди, проблема полягае зусім не ў тым, ідзе палітычны працэс. Вы тут усе по палітычнай замове, і я разумею, што будзе по фіналу. Вы прымеце тое рашэнне, якое, значит, скажа прыняць вам улада. А яно, это рашэнне палітычнае, палягае яно на чым? Что такое зачыстка ў разуменні улады? Это прыкладна тое, што было ў Донбасе перад тым, як туды ўвайшлі расійскія войскі. Там знішчаліся усе выспачкі магчымага супраціву, а гэта, безумоўна, перш за ўсё нацыянальныя былі украінскія выспачкі, это школы, гэта таксама грамадскае аб'яднанне, гэтак далей, гэтак далей. І вельмі ўсё гэта, на жаль, што вельмі небяспечна, нагадвае тое, што адбывалася ва Украіне. Яшчэ адзін момант ёсць, гэта як бы вот нам паказваюць сцэнар Донбасу, які ў нас можа быць, але показали нам недавно и сценар Крыму, правда? Калі Лукашенко, до речі, зноў ляціць у Сочи тэрмінова. Нешта ж сталося, правда? Что это такое? Дык вось, калі он быў у Москве, яшчэ яны подписали 28 этих союзных программ, у гэты час у Мінску стояли российские войски. Ни много ни мало 250 тысяч человек. И нам продемонстровали вось яшчэ і магчымасць варыянту Крым. Так что тое, что робіцца зараз з усімі грамадскімі арганізацыямі, это вельмі сур'ёзны працэс, які пагражае незалежнасці Беларусі, і гэта трэба мець перш за ўсё на ўвазе, ацэньваючы тое, што сёння у нас адбываецца. Спадар Владзіміра, я таксама патлумачу нашым гледачам, сапраўды ёсць інфармацыя, што Лукашенко сёння афіцыйна без ніякага анонсу, без нічога ўзяў проста і паляцеў у Сочы. Расійскія медыі кажуць, што нібыта паляцеў туды на адпачынак, а не з працоўным нейкім візітам. Але памятаем, што ў мінулыя гады Лукашенко на адпачынак усё ж часцей у Аб'яднаныя Арабскія Эміраты ездзіў, а вось цяпер паехаў у Расію. Вы таксама, спадар Владзімір, кажаце пра тое, што ліквідацыя, па сутнасці, гэты наступ увесь на беларускую культуру, гэта небяспечна, бо можа рыхтаваць нас да акупацыі Расіяй. Але ўсё ж такі, Лукашенко гэтыя мапы, там няма нейкіх агульных палітычных органаў, і бачна, эксперты кажуць, што ўсё ж такі для яго найважнейшая свая ўлада, а таму зусім да канца ён сваю ўладу, а значыць фармальна і незалежнасць здаваць не збіраецца. Дык навошта тады такі пагром беларушчыны? Вось я не зусім разумею тых людзей, якія, па-першае, там будуць даводзіць, што Расіі там у гэты час абсолютно невыгодна, эканамічна невыгодна, перш за ўсё, там браць на сябе Беларусь, амаль 10 мільёнаў насельніцтва, карміць усё астатняе. Ці тое, што вось Лукашенко, значит, такі всякі, але вот ён, значит, эту уладу не аддасць. Забяруць, калі захочаце. Вось і ўсё. Зусім відавочна праграма. Паглядзіце, распісаныя гэтыя усе, значит, саюзныя дамовы, гэтыя 28 штук, там па гадах, это 23-24 год. І вось у мяне даволі шмат знаёмых у Москве, яны пра 24 год, пра падпісанне дамовы пра адзіную валюту кажуць са 100% упэўненасцю. Сёння Лукашенко чаго паляцеў у Сочы? Па інфармацыі, што Путін правёў нараду у сваім, значыць, урадзе сваёй бяспекі па бяспецы саюзнай дзяржавы. Вось яны паляцелі, сабраліся ў Сочы, каб абмяркоўваць ужо бяспеку саюзнай дзяржавы. Якая можа быць бяспека этой саюзнай дзяржавы без войскаў на тэрыторыі Беларусі, без баз і гэтак далей. І мы ўжо бачым, як ідзе ось ўсё больш інтэнсіўна это военное супрацоўніцтва, якое пацягне за сабой, безумоўна, пацягне і прыняцце палітычных рашэнняў. Спадар Владзімір, усё ж такі тут падаецца, што тыя, хто ўтрымоўваюць уладу на Беларусі, нават не хочуць сабе пакінуць ніякага поля для манеўру, як было раней.
Ведаеце, калі у людзей няма нацыянальнага складніка, нацыянальнага сэрца, ім усё адно, дзе сядзець на якіх пасадах і якія зарабляць грошы. Тут гэта разумець трэба. Паглядзіце, што робіцца. Нашы палітыкі, значыць, там, якія ездзілі на выбары ў Дзярждуму, вяртаюцца, вітаюць, значыць, перамогу, значыць, там, адзінай Расіі, значыць, поспех камуністаў. Вітаюць тых людзей, у праграмах якіх, значыць, дзе прыхавана, дзе наўпрост, пра што кажа Жырыноўскі, далучэнне Беларусі да Российской Федерации. Это з'являецца на ўсіх самых сур'ёзных СМИ Российской Федерации. Ніхто это не хавае. І па сутнасці, у іх свядомасці ўжо Беларусь наша. І калі будзе доўжыцца вось гэты гвалт унутры нашай краіны, калі ён не спыніцца, калі мы не знойдзем сродкі его спыніць, то это самыя горшыя наступствы. А сродак адзін. Вось усе там трэба санкцыі, не трэба санкцыі, вось топчуцца вакуль гэта. Не гэта вырашальная рэч. Змяніць сітуацыю можа толькі адно. Это новыя выбары і прыход новага кіраўніцтва. Больш нічога не можа тут ні на што паўплываць і ні да чаго не прывесці. Вось у гэтым толькі накірунку трэба з усіх бакоў дзейнічаць. Згадалі вы пра адсутнасць нацыянальнага складніка. Сапраўды ведаем гэтую беларусафобію Лукашэнкі, як ён ненавідзіць беларускую культуру, беларускую мову, да чаго давёў сітуацыю з нашым народам. Але ўсё ж такі, вось гэтыя выканаўцы, усе гэтыя пракуроры, суддзі, міліцыянты, вось няўжо ім зусім да іх не даходзіць, што яны вось, напрыклад, зараз у справе Саюза беларускіх пісьменнікаў хочуць ліквідаваць арганізацыю, якую па сутнасці менавіта яе фармавалі такія людзі, як Уладзімір Караткевіч, як Васіль Быкаў, як Алеся Адамовіч. Ім это ўсё роўна. Это больш значна глыбей, чым Васіль Быкаў, Караткевіч, Алексеевич. Это Купала, Колас. Увогуле, сама ідэя узнікнення беларускай дзяржавы была выказана ўпершыню ў літаратуры, і літаратары, менавіта літаратары, аформілі гэтую ідэю як палітычная. І на працягу ўсяго станаўлення Беларусі яна апіралася вось на літаратуру, на літаратараў, бо больш нікога не было, тады ніякай іншай інтэлігенцыі, палітыкаў, юрыстаў, просто не існавала ў Беларусі. Была толькі літаратура, толькі літаратары. Гэта вельмі глыбокая гісторыя. Гэта не гісторыя саюза пісьменнікаў, гэта гісторыя нашай краіны. І вось яна непатрэбная стала, бо хочуць перапісваць гісторыю цалкам. І відавочна, што паглядзіце падручнік для 10 класа апошні. Пачынаецца гісторыя з 94 года. А што да сумлення гэтых людзей, то аднаму з іх у судзе я сказаў, што вы хіба не разумееце, што вы зараз вырабляеце? Это подласць, я ему кажу. А он кажет, разве? Я вот просто, значит, считаю, что вы нарушили закон, Союз писателей, и мы вас тут корректировать будем, вот и все. До речи, меня уговорывали, сегодня зачитывалась уже постанова, решение суда, и меня, значит, хлопцы, які зараз керівники Союза, там, Петрович, остатні уговорывали пойти, значит, на суд, как я поглядел, значит, в очи этим людям. Это вам упершыню в этой очи без соромно глядзець, а я ўжо іх наглядзеўся, так што без гэтага пакуль што абыдуся. Спадар Владзіміра, дзякую вам за гэтую размову. Вельмі сумная нагода, але ўсё роўна будзем спадзявацца на лепшае. Беларусь перажывала і цяжэйшыя часы. Усё ўрэшце выкруціцца, не ўпершыню мы ў такой сітуацыі апынуліся. Боже мой, і Мурав'ёўшчына нас душыла, і Сталіншчына душыла, і свае тут, значыць, канкавыдзістыкі быццам душылі. І што? І жыве Беларусь, і жыць будзе. Пройдзем мы праз гэтыя выпрабаванні і выйдзем на тую дарогу, на якую заклікалі нас лепшыя нашы паэты, Колас, Купала, Богданович. Що будзе добра, жыве Беларусь. Жыве. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Уладзімір Някляеў, наш паэт, быў маім гаспадарства госцем. Гаварылі
з нагоды рашэння Верховнага суда, што нібыта Саюз беларускіх пісьменнікаў прайграў пазоў да Мін'юсту. Арганізацыі пагражае фармальная ліквідацыя. Сёння актывіст анархісцкага руху Ігар Аленевіч сустракае свой 38-й дзень нараджэння за кратамі. Гігару прад'яўляюць незаконны абарот зброі, тэрарызм, падпал дзяржаўнага будынку. Чым жыве сёння ягоная маці, ды што яна думае пра справу сына? Глядзіце ў нашым наступным матэрыяле. Постоянно лучших уничтожали. Но кто-то ж остался. И год назад нам Беларусь показала, что осталось очень много порядочных людей. Ну вот, они возрождаются, как птица Феникс какой-то. А у Игоря такие, ну, наверное, хороший естественный отбор, скажем так. У него очень достойные предки и достойные носители белорусских фамилий. Поэтому, ну, где-то их вот этот дух, наверное, возродился в нем. Наверное, просто, что у человека еще тогда это все не остыло. Было это все в сердце. Ну и вот эта книга переведена на 10 языков мира. И последний перевод это был на белорусской мове. Вот еду в Магадан. И много таких вещей интересных. Я тогда еще рассказывала, что когда меня попросили написать введение, вступление к этой книге, то я ему написала письмо и говорю, что написала ему стихотворение Киплинга «Сыну». И я это стихотворение ему подарила, когда ему было 16 лет. «Владей собой среди толпы смятенной». Помните? Как ни странно, у Бабарыки это тоже любимое стихотворение. Когда случилась, значит, наша революция в 20-м году, в августе, он все происходящее принимал очень близко к сердцу. Я думаю, это и было причиной того, что он не мог оставаться где-то. Я думала, после того, что он пережил, я как-то ему сказала, говорю: Игорь, ты ж только не надумай возвращаться, потому что ты дальше Бреста ты не проедешь. Тебя задержат и придумают все, что угодно, но сразу попадешь в тюрьму. Ну, поэтому он, видимо, решил пойти другим путем. Это же невозможно, чтобы все это было зря. Ну и нас же различные книжки учили, что добро всегда побеждает зло. Пусть это звучит, конечно, наивно, но перед такой серьезной ситуацией, перед которой я вот сейчас вот нахожусь, то обманывать себя и выгадывать какие-то мелочи – это неправильно. Если даже и я не дождусь его, то все равно когда-нибудь мы свободы дождемся. Не знаю, дойдет ли это или не дойдет открытка до него. Но вот я решила из его близких родственников сделать такой небольшой фотоколлаж и друзей, и вот послать, вот напомнить ему про то, что его любят.
вот, и о нем думает. Аб'яднанне сілавікоў Беларусі «Байпол» працягвае расследаванне забойства Рамана Бандарэнкі. У сённяшнім відэа раскрываюцца новыя падрабязнасці. Напрыклад, асабістая лекарка Лукашэнкі Алена Казак, ейна імя называецца, ускосна ўзгадваецца Наталья Качанова, што зусім невідавочна было раней. Акрамя іншага, новыя злівы тэлефонных размоваў, эйсмент з Балабай і Балабы са сваімі падначаленымі і начальствам. Фрагмент расследавання вашай увазе. Я сам хочу у вас попросить. С учетом того, у нас тут еще просто вот сейчас выяснилось, что весь СОБР, который с нами работает, ну, кроме Сакуты, он у нас по приглашению, скажем, по гражданке, вот, да. А все остальные ребята, которые все время с нами работают, они все меняются, все полностью. Вот, уже как бы с вчерашнего дня, ну, они там их куда-то там в отпуск или куда отправили, короче. Понятно. Все сами ребята жалеют и плачут. Ну, как и есть. Я хотела у вас попросить, может быть, вы тогда нам, ну, дадите вот вас из тех ребят, которые с нами в прошлый раз работали на подстраховку, ну, по крайней мере, они нас уже знают, потому что сейчас у нас... Никаких проблем нету в этом. Именно вот. Вы хотите ту же группу? Ну да, они тогда хорошо так нам помогли и, в принципе, вникли во всю специфику. Наталья Николаевна, в ОМОНе все такие ребята, у нас других нету. Ну, тогда вы... Я услышал ваше пожелание, будет та же группа. Я поняла про СОБР вообще, ну, хотя мне Кубраков наоборот говорил, что все, с вами должны работать одни и те же, раз они вас устраивают. Вот. Ну, а сейчас получилось по-другому. Ну, ладно, как бы, что там уже говорить. Ну, просто мы завтра планируем, ну, я надеюсь, что серьезно, что я не люблю, когда меня критикуют. Все, я услышал, Наталья Николаевна, значит, мы все сделаем. Ну, единственное, конечно, как сказать, хотелось бы, чтобы вот если... Моя группа будет вместе с вами, вместо СОБРа, я так понимаю, или Нет. И СОБРа будут ребята. Все, я понял. Нет, все тем же все, договорились, тогда с Димой Шакутой тот же человек созвонится, все, группа будет та же, которая была в прошлый раз. Я сейчас планирую это все. Спасибо большое. Просто я и волнуюсь, что СОБР внутри новый, они вообще ничего не знают и не понимают, а объяснить это тоже сложно. У нас так много каких-то спонтанных вещей и ситуаций. Так надо более серьезное взаимодействие организовывать с отрядом милиции особого назначения. Как мы указывали в результатах проведенной предварительной проверки, основываясь на имевшейся у нас тогда оперативной информации, в Центральный РУВД города Минска Роман Бондаренко был доставлен в 22:58. И сделали это сотрудники Минского ОМОН. В подтверждение этих выводов сегодня мы представляем телефонный разговор командира взвода ОМОН Кулешова с Балабой, который состоялся в 23 часа 32 минуты 11 ноября прошлого года. Мы его доставляли в Центральное. Так там дежурка уже звонила, спрашивала, что как. Ну, собственно, мы-то его не задерживали, просто доставили. Ну, вроде как там все нормально. Нет. Ага, на всякий случай. Доставили, там, они же в теме, все в курсе. Вы хоть его подснимали трохи, не? А он уже есть видео, снимали на жители местные, уже на нефту выкинули. На нефте уже есть? Да, уже мы смотрели, есть там, как он волтузился. А с кем он там волтузился? С пацанами? Кидался пиццей? Да. По-моему, с Димой, я так понял. С Шакутой? Ну. Мужчин посмотреть в алкогольном сильном. Орловская 58. Да. Но уже буквально через пару минут сотрудники сообразили, что истинная причина нахождения задержанного в бессознательном состоянии совершенно иная. Скорая сердце. Без сознания или теряет? Без сознания. Без сознания? РУВД какое? Центральный раздел. РУВД центральный. Я вам не скажу о нем. Сколько лет? Приблизительно около 30-35 вот так. Не в алкогольном? То, что вы мне писали, что там? У него тяжкие телесные повреждения, ЧМТ тяжелой степени. Ему трепанацию черепа сделали БСМП. Вот. 89-го года рождения.
Фамилия Бондаренко Роман Игоревич. Наши его только забрали. Да, забрали, с буса СОБРа забрали в наш бус и завезли в центральный РУВД. Да, товарищ полковник. Руслан, смотри, задача какая. Сейчас нужно будет, давай с тобой по порядку проговорим. Просит следствие быстро вас опроситься. Ну вот так, как ты мне докладывал, да, там ситуация. Получили вызов по 102, несли службу там-то, там-то. Подъехали, увидели тело, которое там в районе остановки, где вы там его забирали? В районе остановочного пункта. Да. В невменяемом состоянии оценили ситуацию, приняли решение, думали, что находится в состоянии алкогольного опьянения, доставили в Центральное районное управление, передали, убыли нести службу дальше. Уже зараз у студыі былы старэйшы пракурор Генеральнай пракуратуры Беларусі, прадстаўнік байпол Олег Талерчык. Спадар Олег, вітаю вас. Добрый вечер. Мы бачылі цяпер толькі фрагмент, што паказалі нашым тэлегледачам. Агулам вось такая відэапрэзентацыя вынікаў расследавання 50 хвілінаў выглядае як проста прэзентацыя пракурора на нейкім публічным працэсе. Ну, да, похоже. Это похоже в стиле обвинительной речи в судебных прениях государственного обвинителя. Спадар Олег, таксама ці можем казаць, што падазраваныя установлены? Как минимум подозреваемые установлены. Те лица, которые названы в конце расследования, бойцы СОБРа, которые передали в тяжелейшем состоянии Романа Бондаренко сотрудникам ОМОН, они как минимум должны быть подозреваемым. И в их числе Дмитрий Шакута, который запечатлен на видео как человек, который первый наносил удары Роману Бондаренко. Генеральная прокуратура не так давно у досыць таким хамскім стылі закрыла справу по факте забойства, по факте смерти Романа, сказала, что нема кого подозревать. Но не закрыла, юридическим языком они приостановили расследование, однако фактически это похоронили дело. Потому что если лицо не установлено, и при этом мы говорим, что сотрудники органов внутренних дел не причастны к гибели Романа, то кого устанавливать? Если Генеральная прокуратура верит тем показаниям, которые давали сотрудники ОМОН, и полковник Балаба о том, что якобы Романа подобрали на остановочном пункте общественного транспорта, то они никогда никого не найдут. Но мы знаем, что теперь, что это не так. Сёння вы апублікавалі вось гэтыя вынікі, і ўжо толькі на адным ютубе паглядзела каля 100 тысячаў чалавек. Немагчыма такое не заўважыць пасля агучаных фактаў. Любы нармальны пракурор ці следчы мусіў бы альбо ўзнавіць справу, альбо нават выдаць распараджэнне, каб прасіць аб арышце гэтых асобаў. Ну, тут хочется обратиться, да, к Генеральной прокуратуре, хотя это мои бывшие коллеги. Я проработал там с 2011 года, уволился в 2020 году в связи с событиями, которые произошли в стране. Есть там грамотные люди, оставались, но насколько у них совесть человеческая присутствует, это сложно сегодня сказать. Дело приостановлено, а возобновить его достаточно легко. Вот эти материалы, которые мы сегодня презентовали, прослушки разговоров, это же база ДОРТ МВД. Это сами милиционеры слушали милиционеров. Поэтому Генеральная прокуратура может вполне официально запросить этот слуховой контроль в МВД, получить его, провести соответствующие экспертизы, установить лиц, которые засвидетельствованы на этих фонограммах, и работать с ними в рамках процессуального кодекса. У расследаванні называюцца прозвішчы, як вы сказалі, Дмітрый Шакута, інструктор СОБР, які першы прымяніў гвалт меркавана да Романа Бондарэнкі, таксама называецца прозвішча прапаршчыка СОБР Яўгена Ціманоўскага. Ёсць таксама імавернасць, што гэта ён ударыў Романа, калі Романа вось так закідвалі ў аўтобус, ударыў яго галавой аб зямлю. Ці ўсім астатнім, ці вось толькі гэтыя дзве асобы сапраўды адказныя перадусім за смерць, а іншыя могуць неяк, адмазацца, скінуць себе адказнасць? Как минимум тут подозревать надо всех, поскольку Шакута применил насилие. Тимановский, который мы еще в ходе своей предварительной проверки в январе установили, был там, и это он. Крупный мужчина с шапкой с помпоном, и перед погрузкой Романа в служебный бус СОБРовский приподнял его и резко опустил на землю. Если приглядеться, кадры нечеткие, но любая экспертиза, я думаю, хотя сейчас в Беларуси экспертиз-то нет толковых, установит, что удар был нанесен головой о землю. И дальше мы видим из этих кадров, которые продемонстрировали в свое время Тутбай, онлайнер, медиазона, о том, что
Романа погрузили в серебристый бус, который принадлежит СОБРу, и этот бус находился на площади Перемен на углу Каховской больше 20 минут. Все сотрудники СОБРа, которые находились в этом бусе, как минимум тоже должны быть признаны подозреваемым. А кто уже нанес те телесные повреждения, от которых скончался Роман, ну, это вопрос следствия, вопрос допросов, очных ставок и других следственно-процессуальных действий. Вось сярод гэтых супрацоўнікаў СОБРа, якія маглі быць тады там у бусе, называюцца прозвішчы Буйкевіч, Сарман, Анцюфеев, Савенка. Ці яны яшчэ могуць даць таксама нейкія паказанні? Гэта ім дапаможа ўвогуле, калі яны пачнуць гаварыць? Ну, конечно, мы в конце видео обращаемся к этим лицам. Только чистосердечное раскаяние и правдивые показания определят степень их вины, если она есть. Мы утверждаем, что эти лица должны быть признаны подозреваемыми. Мы сегодня не имеем здесь инструментария для проведения полноценного расследования. Подозреваемым лицо признается, когда имеется достаточное основание полагать, что он причастен к совершению преступления. Но в ходе следствия может быть установлено иное, что он не причастен. Но то, что они лица подозреваемые, а Генеральная прокуратура приостановила расследование по уголовному делу в связи с неустановлением лица, подлежащего привлечению в качестве обвиняемого, но я думаю, что и подозреваемых в этом деле у них нет, поскольку вот из круга этих лиц, которые мы определили, Шакута и бойцы СОБРа, однозначно есть лицо, которому им, и скорее всего не одно лицо, которому должно быть предъявлено обвинение. Обвинение предъявлено не по той статье, как они возбудили, 147, часть 3, а по 139, часть 2. Или группа лиц, если там была группа лиц, еще раз повторюсь, тут вопросы следствия и допросов, очных ставок, экспертиз. А главное, что это преступление совершено по мотивам, очевидно совершено по мотивам политической и идеологической вражды. То, што мы бачылі, слухалі з папярэдніх зліваў, гэта і размовы Дмітрыя Баскава з Дмітраем Шакутам, і таксама размовы Эйсманс, то бок вось акрамя самых байцоў СОБР яшчэ былі там і такія людзі проста прыбліжаныя з атачэння Лукашэнкі. Ваше расследаванне пачынаецца сённяшняе пра тое, што вось 2 лістапада яны былі ў Новай Баравой, і там жыхары далі ім конкретно такі адпор за тое, што яны квапіліся на іхнюю тэрыторыю, і пра гэта з кантэксту вынікае, што даведаўся Лукашенко і быў разлаваны. Да, мы считаем, что пресс-секретарь диктатора призналась в этих разговорах с Балабой о том, что она получила нагоняй от своего руководителя. Руководитель у нее один. За то, что они якобы расслабились и перестали совершать те рейды, которые они совершали до этого. І вось менавіта пасля гэтага рэйду потым больш такая жорсткая рыторыка пачалася, што ім там трэба на падмогу яшчэ спецназаўцы, ім трэба яшчэ больш сілавікоў. Памятаем нават гэтыя ранейшыя словы, што патрэбныя головы. Да, очевидно, вся эта кампания, о которой мы говорим в начале расследования, они также, их действия подлежат оценке с точки зрения Уголовного кодекса. Как минимум они знали, что совершено, как минимум они знали, что совершено преступление, особо тяжкое преступление, об этом не заявили, не рассказали. Я сомневаюсь, что кто-то их допрашивал, опрашивал в рамках этого уголовного дела. Они подлежат как минимум для начала допроса в качестве свидетелей. Но, на мой взгляд, конечно, как профессиональному юристу, как бывшему прокурору, я не могу заочно выдвигать обвинения, но я думаю, что перспективы их уголовного преследования очень серьезны. Калі мы кажам, вось у расследаванні ёсць гэтыя байцы СОБР, ёсць гэтая група людзей, прыбліжаных да Лукашэнкі, але таксама ёсць, напрыклад, той самы Балаба, ёсць начальнік тагачаснай менскай міліцыі Грыб, ёсць таксама дзяжурныя ў цэнтральным РУС. Гэтыя людзі таксама, паколькі яны мелі дачыненне, мелі нейкую інфармацыю, таксама павінны панесці нейкую адказнасць, альбо як мінімум гаварыць перад следствам. Все лица, о которых мы упоминаем в этом расследовании, которых мы упоминали в предыдущей нашей предварительной проверке, должны быть проверены с точки зрения уголовного процесса на причастность к совершению этого деяния и других деяний. Мы раньше давали квалификацию, там есть и недонесение, и дача заведомо ложных показаний, и ряд других преступлений, не говоря уже, что все они фактически способствовали совершению преступления, которое ежеминутно, ежесекундно совершается в Беларуси, а именно захват, удержание власти неконституционным путем, повлекшее гибель людей. И
всем известен человек, который совершает это преступление. Это самопровозглашенный президент Беларуси нынешний. Это преступление длящееся и прекращается только когда будет пресечено. Либо в связи со смертью лица, которое его совершает. Спрабую сябе паставіць на месца нейкага шэраговага следчага ці міліцыянта, ці можа быць нейкага свежага выпускніка, які там, як то кажуць, на юрыдычным факультэце 5 гадоў вучыўся. Ён слухае вось гэтыя злівы, слухае гэтае расследаванне, усведамляе сабе ў чарговы раз, што ягонае кіраўніцтва проста ва ўгоду аднаму чалавеку абсалютна гатовае нават забіваць і пакрываць забойцаў. К сожалению, на сегодняшний день в Республике Беларусь правоохранительные органы отсутствуют. Отсутствуют, это я вам заявляю, как человек, проработавший 19 лет в этих органах. И самое печальное, что отсутствует прокуратура и суды в нашей стране. Это лица, которые имеют высшую юридическую квалификацию среди правоохранительных органов. Это прокуроры и суды. Это те лица, которые должны просто инспектировать и давать окончательную юридическую оценку тем уголовным делам, которые туда поступают. Но то, что у нас творится, у нас нет ни судов, ни прокуроров. Яшчэ на акалічнасць з расследавання, якая раней не была абсалютна так адназначна відавочнай, былі розныя спекуляцыі. Памятаем, што ў лістападзе мінулага году адключалі гарачую ваду ў цэлым раёне, Новая Баравая. У вашым расследаванні ёсць таксама ускосныя такія пацверджанні, што гэта ўсё было, па-першае, мэтанакіраваная акцыя, а па-другое, там фігуруюць такія прозвішчы не толькі Наталлі Эйсман там, ці Барсукова Александра, але фігуруюць таксама прозвішча Наталлі Качановой, приближенной до Лукашенки. Да, мы все услышали и узнали о том, что, оказывается, Наталья Качанова дирижировала определенными этими операциями и регулярно созывала у себя вот эту группу Эйсмонт. Балаба им нужен был, Барсуков как бывший силовик и действующий силовик. Ну и в связи с этим можно вспомнить, откуда вышла Наталья Качанова. Из жилищно-коммунального хозяйства. Ей, наверное, близко проблемы с водой и отоплением. Сапраўды, бачна, як яны прымяняюць свае веды і спрабуюць яшчэ так маляваць на экранах, што вось Наталля Качанова гэта нейкі такі нібыта лагодны чалавек, які з усімі размаўляе, са студэнтамі там сустракаецца, а тым часам праводзяць па сутнасці карніцкія аперацыі на ўзор тоталітарызмаў, тоталітарных сістэмаў. Ну, из разговора Натальи Эйсмонт складывается такая картина. Таксама, спадар Олег, хацеў у вас запытаць. Бачым, усе беларусы практычна, здаецца, ўжо ведаюць, што адбываецца. Тэма Рамана Бандарэнкі, вось ягонага забойства была вельмі шырока асветленая. Ніякіх наступстваў пакуль што забойцы не панеслі. Памятаем, што вось у першыя дні, калі быў зліў наконт Шакуты, то Шакута нават выязджаў за межы Беларусі, потым хіба вярнуўся ўсё ж такі. Што рабіць беларусам? Органаў няма праваахоўчых, забіваюць чалавека, абсалютна ніякай адказнасці няма зноў-такі гарантыі, што гэта не паўторыцца. Што рабіць беларусам? Вступать в мобилизационный план «Перамога». Для этого ситуационно-аналитический центр в лице Байпола и разрабатывает этот план. Это комплекс мероприятий, который позволит установить контроль над страной и вернуть власть народу, как единственному источнику власти в нашей стране, в Республике Беларусь. Поэтому все эти наши расследования, все наши ролики, они снимаются только для того, чтобы популяризировать этот план и ради этого плана. То есть основная наша деятельность – это не расследование, основная наша деятельность – это разработка, проработка плана для возвращения в страну, для восстановления в стране законности и правопорядка, для защиты территориальной целостности, суверенитета и независимости Республики Беларусь. Поэтому белорусы единственные, на сегодняшний, не единственный, но самый действенный, как мы считаем, инструмент прекратить тот беспредел, который сегодня творится в нашей с вами стране. Это присоединение к мобилизационному плану «Перамога», присоединению к рабочему руху. И в тот момент, когда мы будем готовы реализовать свои права, мы это сделаем. И у нас будет действенный инструмент, как это сделать быстро и безопасно относительно. То бок вось пытанне, каб за гэтым нашым такім справядлівым абурэннем, за гэтай крытыкай у інтэрнэце, за гэтымі праглядамі, якія, ролікамі, якія збіраюць сотні тысячаў, часам нават больш за 1 мільён праглядаў, былі нейкія таксама рэальныя дзеянні, каб мы ўсе грамадзяне Беларусі
адчулі адказнасць за сваю краіну? Да, прошел год, многие сожалеют, и я в том числе сожалею, что не удалось осуществить то, о чем мы мечтали летом, осенью прошлого года, но за этот год у нас открылись глаза. Мы узнали намного больше, чем знали бы, если бы победили тогда. И мы за этот год стали сильнее, отважнее и решительнее. Я верю в том, что белорусский народ скинет ярмо это с себя и станет свободным. Вось у гэты момант, калі часам у грамадстве адчуваецца яшчэ нейкая такая апатыя, адчуваецца нейкая скаванасць да дзеянняў, бачым, што не скаваныя да дзеянняў акурат злачынцы. Гэта Лукашенка і ягонае атачэнне. Але звяртаю ўвагу і тое, што калі прыбліжаныя Лукашэнкі асабіста былі вымушаны ездзіць і ўдзельнічаць вось у аперацыях, якія закончваліся нават забойствам чалавека па дварах, то не таксама ў іх усё і добра. І тут хутчэй гэта спіраль страху, чымся сапраўдныя перакананні ўсіх удзельнікаў. Этот режим, очевидно, колосс на глиняных ногах. У него нет поддержки даже среди тех же силовиков. У него нет поддержки ни в судах, ни в прокуратуре, ни в милиции. Единственное, на чем он держится, это на страхе. На страхе, который вселил нам за 27 лет правления, на страхе, который усилился теми действиями, которые они совершили в августе-сентябре прошлого года. У него есть, да, есть там сотня другая преданных, как их назвать, не знаю, культурным словом, преданных отмороженных людей с оружием в руках. Но больше у него нет ничего, ни экономических ресурсов, ни поддержки народа. И как только народ поднимет голову и заявит свой голос, все эти люди в погонах, которые сидят в высоких кабинетах, все они перейдут и побегут к народу просить прощения. Никто не будет ложить свою жизнь и гибнуть за этого человека. Спадар Олег, дзякую вам вялікі за гэтую размову. І на дадатак хочацца сказаць, бо памятаем, як людзі ўжо ўставалі, але, напэўна, зроблены праца над памылкамі за жнівень, за ўсе таксама тыя падзеі. Важна, каб это ўсё было скаардынавана. Дзеля гэтага ёсць план перамога, каб усе былі разам у адным кулаку. Олег Талерчык, былы пракурор Генеральнай пракуратуры Беларусі, а цяпер прадстаўнік аб'яднання сілавікоў «Байпол», быў маім і спадарства госцем. Ужо неўзабаве аб'ектыў за Александром Пуцілам. Я ж, шаноўныя тэлегледачы, на сёння з вамі развітваюся. Яшчэ на хвілінку вашай увазе прадставім цікавае відэа з Францыі, дзе фірма прапаноўвае кліентам паляцець на дельтаплане у суправаджэнні птушак. Калі гусяня вылупліваецца з яйка, яно прымае ў якасці сваіх бацькоў першага чалавека, якога бачыць. Калі гусяняты былі малымі, яны праводзілі са мною шмат часу, ад 6 до 7 гадзінаў на дзень. З тае пары яны паўсюль ходзяць за мною. У мяне прыроджаная хвароба, я бачу толькі на адно вока. Пакуль што я яшчэ бачу, а таму выкарыстоўваю максімум і вырашыла паляцець. Так шмат эмоцыяў, гэта неймаверна. Добрый вечер, спадарство. У студии Александра Пуціла пачынаем аб'ектыў. 685 палітычных зняволеных. Сёння ў спіс беларускіх палітвязняў праваабаронцы дадалі яшчэ 14 чалавек. А што ў выданні яшчэ сёння? Знайсці вінаватых у забойстве Романа Бондаренкі генпрокуратура не змагла. Байпол змог. Фигуранты, непосредственно причинившие телесные повреждения Роману Бондаренко, от которых он скончался, установлены. Это бойцы СОБРа, безусловно. Ці не стане мігрантскі крызіс праблемаю самога Лукашэнкі?
калі Беларусь не будзе клапаціцца зараз беларускай дзяржавы пра тое, як нармальна адаптаваць гэтых мігрантаў, то можа быць крыніцай сацыяльных праблемаў. Рэжым зліквідаваў бацькаўшчыну, але беларусы працягваюць гуртавацца. Вельмі важна выйсці на агульны кангрэс усіх беларусаў, незалежна ад таго, дзе яны пражываюць, за мяжой ці ў Беларусі, і паказаць рэжыму, што менавіта беларусы, беларускі народ з'яўляецца адзінай крыніцай улады ў краіне. Новыя падрабязнасці падзеяў вакол смерці грамадскага актывіста з Менску Рамана Бандарэнкі. Ініцыятыва «Байпол» апублікавала чарговае расследаванне, у якім называе імёны тых, хто, як цвердзяць аўтары расследавання, забіў маладзёна ў лістападзе летась за ягоную палітычную і грамадзянскую пазіцыю. Тэму працягне Валера Руселік. Сегодня мы вернемся к одному из убийств, совершенных карателями диктатора, которое потрясло всю страну своим цинизмом и подлостью. Это убийство Романа Бондаренко 11 ноября 2020 года. Роман Бондаренко, генпракуратура хавае выканаўцаў забойства. Менавіта пад гэткаю назваю сёння пабачыла свет чарговае расследаванне ініцыятывы «Байпол». Сілавікі, якія летась перайшлі на бок народу, цвердзяць, што рэзанансная смерць Менчука Романа Бондарэнкі, выкрадзенага летась 11 лістапада ва ўласным двары і памерлага ў выніку жорсткага збіцця, цалкам раскрытая. Фигуранты, непосредственно причинившие телесные повреждения Роману Бондаренко, от которых он скончался, установлены. Это бойцы СОБРа, безусловно. Фактически осталось только допросить, признать их в качестве подозреваемых, допросить, установить, кто непосредственно действовал, что происходило в этом служебном бусе, оформить протокол допроса, очных ставок. И, в принципе, делу конец. Можно передавать прокурору для направления в суд. Если Байпол, который находится вообще не в стране, эту информацию смогли собрать, то может она и недостоверная, не на 100% достоверная. Возможно, где-то каких-то не хватает пазлов, и по-другому бы сложилась картина. Но я уверена, что правоохранительные органы имеют эту информацию и гораздо больше информации. Роўна тыдзень таму генпракуратура прыпыніла справу аб забойстве Романа Бандарэнкі якраз з прычыны немагчымасці вызначыць асобу, якую можна прыцягнуць у якасці абвінавачанага. Байпол цвердзіць, што сваё расследаванне праводзіў, абапіраючыся на інфармацыю, да якой генпракуратура доступ мае. Адпаведна, следчыя, верныя Лукашэнку, хлусяць. А таму, акрамя непасрэдных забойцаў, якім паводле сённяшняга заканадаўства пагражае нават смяротнае пакаранне, да адказнасці могуць быць прыцягнутыя і тыя, хто пакрывае злачынцаў сёння. Надо будет смотреть материалы дела, как велось расследование, или тут бездействие должностного лица, либо тут фальсификация доказательств. Это уже будет видно по самим материалам дела, как они работали в кавычках, почему они так долго не могут установить лиц хотя бы в качестве подозреваемых, хотя все очевидно. Дарэчы, на свядомую хлусню, як нязменную пазіцыю афіцыйнага следства, звяртаюць увагу і сваякі забітага. Сястра Рамана, Вольга, нагадвае, што менавіта ў тэлеграм-канале следчага камітэту упершыню з'явілася інфармацыя пра тое, што ў трагічны вечар Роман Бондаренко быў п'яны. Точно так же и вот на этой неделе, когда приостановили дело, они на телеграм-канале Генеральной прокуратуры объявили о том, что мама уже неделю как уведомлена о том, что дело собираются приостанавливать, а на самом деле это тоже неправда. Насамрэч, мама Романа Бандарэнкі даведалася пра прыпыненне справы ўжо постфактум, пасля таго, як навіна з'явілася ў тэлеграм-каналах. І менавіта таму жанчына ў роспачы звярнулася па дапамогу да ўсіх неабыякавых і найперш магчымых сведкаў злачынства. Большая просьба откликнуться на мое обращение, потому что возможно, что именно вы, ваше свидетельство поможет в расследовании дела и в установлении виновных лиц в совершении похищения моего сына и в убийстве моего сына. Цяперашняе расследаванне Байпол цікавае яшчэ і тым, што акрамя забойцаў Романа Бандарэнкі называе і тых, хто насамрэч спланаваў і здзейсніў адключэнне вады і ацяплення ў пратэставым сталічным мікрараёне Новая Баравая. Якраз у дні, калі Менская літаральна засыпала снегам. Гэткім чынам, цвердзяць аўтары расследавання, лукашэнкаўцы хацелі адпомсціць грамадзянам за іх актыўную пазіцыю. Валер Руселік, Белсат.
Літва і Польшча дамовіліся разам дамагацца ад еўразвязу грашовай дапамогі для будовы плоту на мяжы з Беларусю, якая адначасова з'яўляецца і мяжой еўрапейскага блоку. Прадстаўнікі двух краінаў у Вільні дамовіліся і пра агульную пазіцыю ў пытаннях правоў чалавека і нелегальнай міграцыі ў розных структурах еўразвязу. А пра тое, што адбываецца на межах з Беларусю зараз, Ірына Дарафійчук. Яшчэ адна смерць на мяжы. Пра яе ў сваім твітер-канале паведаміла памежная служба Польшчы. Мінулай ноччу на адлегласці 500 метраў ад мяжы была затрыманая група мігрантаў з Іраку. Адзін з мужчынаў, нягледзячы на рэанімацыю патрулём і брыгадай хуткай дапамогі, памёр, верагодна, ад сардэчнага прыступу. Яшчэ адзін з пазітыўным вынікам на COVID-19 застаецца ў бальніцы. Гэта ўжо прынамсі 4-й смяротны выпадак на мяжы. Беларускія ўлады такія выпадкі выкарыстоўваюць для прапаганды. Гэтак выданне «Мінская праўда» днямі вынесла тэму міграцыі ў Польшчу на першую паласу, называючы польскі бок карнікамі. А следчы камітэт распачаў ужо 2 крымінальныя справы за нібыта свядомае пакіданне ў небяспецы. Паводле фактаў выяўлення на мяжы мігрантаў у цяжкім стане. Але як гэтыя людзі апынуліся ля мяжы, беларускія службы чамусьці не цікавяцца. Толькі цягам верасня памежнікі краінаў Аб'яднанай Еўропы спынілі больш як 5000 спробаў мігрантаў з краінаў Афрыкі і Блізкага ўсходу нелегальна трапіць у еўразвяз з тэрыторыі Беларусі. Паводле памежнай службы Польшчы, учора зафіксавалі 271 такую спробу. Затрымалі 3 мігрантаў і 5 асобаў, якія дапамагалі ў незаконным мінанні мяжы. У Літву цягам апошніх сотняў беспаспяхова спрабавалі нелегальна трапіць 50 асобаў, у Латвію 15. Працягласць мяжы меншая, чым мяжа з Польшай, і больш магчымасцяў проста на авіабукерунку Польші туди перамяшчаюцца основныя потокі мігрантаў. Ну і у гэтай логіцы, так бы мовіць, гібриднага ціску, які выкарыстоўвае беларуская ўлада, ім важна ціснуць на ўсіх еўрапейскіх суседзяў. Надзвычайны стан, што дзее на памежных тэрыторыях Польшчы з пачатку верасня, найхутчэй працягнуць яшчэ на 2 месяцы. Наступным тыднем гэтую пастанову маюць зацвердзіць польскі сейм і прэзідэнт краіны. Але праблема нелегальнай міграцыі праз Беларусь датычыць не толькі памежных краінаў і нават не толькі ўсяго еўразвязу, падкрэслівае Андрэй Ягораў. Паспяховыя дзеянні нашых суседзяў у затрыманні нелегальнай міграцыі могуць абярнуцца сацыяльнай нестабільнасцю ў Беларусі. Калі Беларусь не будзе клапаціцца зараз беларускай дзяржавы пра тое, як нармальна адаптаваць гэтых мігрантаў, то гэта можа быць крыніцай сацыяльных праблемаў. Бо калі проста людзям няма дзе зарабляць грошы, дзе жыць і так далей, просто папаўняе пакет сацыяльных праблемаў. Калі ж палітыка сцягвання ў Беларусь ахвотных трапіць у еўразвяз будзе працягвацца і іхная колькасць стане крытычнай, то можа дайсці і да напружаных стасункаў паміж мясцовым насельніцтвам ды мігрантамі, адзначае Андрэй Ягораў. Ірына Дарафійчук, Белсат. Смяротнасць пацыентаў у стацыянарах сёлета значна, амаль на 40% перавысіла леташнія лічбы. Паводле статыстычнага зборніка дадзеных за 2020 год, які з'явіўся на сайце РНПЦ медычных тэхналогіяў, колькасць смерцяў вырасла ад кішычных інфекцыяў, сепсісу, новаўтварэнняў, хваробаў сэрца, пнеўманіі. Дадзеных па летальных выпадках ад каронавірусу няма. У медычных тэлеграм-каналах мяркуюць, гэтыя выпадкі якраз і маглі размеркаваць па іншых захворваннях. Марыля Дакуцька. У 2020 годзе колькасць летальных выпадкаў у стацыянарах вырасла на 39% у параўнанні з 2019 годам. 56 832 чалавекі і 40 845 чалавек адпаведна. Гэта вынікае з дадзеных, апублікаваных у афіцыйным статыстычным зборніку аховы здароўя. Пераважны рост захворвальнасці прыйшоўся на інфекцыйныя захворванні хваробы органаў дыхання. Лагічна, кудысьці трэба было ўпісаць ковід. Мяркуюць у тэлеграм-канале медычнай ініцыятывы «Белыя халаты». У зборніку адсутнічаюць дадзеныя наконт смяротнасці ад COVID-19, бо ў Беларусь вірус прыйшоў леташнюю вясною. Колькасць летальных выпадкаў вырасла ад пнеўманіі, сасудзістых захворванняў галаўнога мозгу ды ішэмічнай хваробы сэрца. Толькі развагі на тэму ковіднай летальнасці ў Беларусі, але ўсё ж наводзіць на пэўныя думкі адносна таго, што або якасць дапамогі сардэчнікам за год пагоршылася, або хтосьці вельмі моцна хлусіць. Сёння ж у Беларусі новы рэкорд захворванняў на COVID-19, амаль 2000 чалавек і 12 памерлых. Неспрыяльнай застаецца сітуацыя і ў медычных установах, пра што сведчаць чэргі з хуткіх дапамогаў пад лякарнямі.
Па некалькі гадзінаў людзі не могуць патрапіць на прыём да лекара, пра што Белсату распавядаюць чытачы. У Новагрудку большасць аддзяленняў лякарні пераведзена пад каронавірус. Месца ў рэанімацыі не стае нават немаўлятам, так кажуць медыкі. Удваіх з мужам на таксі паехалі ў паліклініку, каб зрабіць здымак, бо ўжо тыдзень трымалася тэмпература. 2 гадзіны пад дажджом стаялі ў чарзе. Запаленне лёгкіх пацвердзілася. Затым 40 хвілін у чарзе да доктара. У паліклініцы «Аўрал» па 4 гадзіны мінімум трэба сядзець. Усе, каму пацвердзілі, хто на тэст, усе сядзяць. Асабіста мне бальнічны закрылі праз 7 дзён ізаляцыі, хоць і станоўчы тэст. Міністэрства здароўя сцвярджае, што на сёння перапрафіляваная дастатковая колькасць лякарняў для медычнай дапамогі каранавірусным пацыентам. Марыля Дакуцька, Белсат. У Берасці судзяць 8-ю групу абвінавачаных у гэтак званай карагоднай справе. Цяпер на лаве падсудных 6 чалавек. Гэта Олег Кулеш, Мікіта Дзмітрыеў, Ганна Кашырскіх, Сергей Кунцевіч, Дзмітрый Макарэвіч і Таццяна Пякарская. Раней за ўдзел у карагодзе у Берасці рэжым пакараў 81 чалавека. Агулам следчы камітэт выявіў 115 датычных да ўдзелу ў акцыі, 108 асобам выставілі абвінавачанне. Людзей судзяць групамі, даючы тэрміны ад хатняй хіміі да 3,5 гадоў звычайнай хіміі. Летась 13 верасня ў Берасці адбывалася чарговая акцыя пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў і міліцэйскага гвалту. Людзі маршам ішлі па вуліцы, а на скражаванні бульвару Касманаўтаў і праспекту Машэрава ўтварылі свой асаблівы карагод. Каб разагнаць мірную акцыю, сілавікі ўпершыню ў гісторыі ўжылі супраць грамадзянаў вадамёт. Рэжым ліквідаваў згуртаванне беларусаў свету бацькаўшчына, якое дзейнічала 30 год. Сімвалічна ў гэты дзень у Вільні распачалося спатканне беларусаў з 27 краінаў свету. Гэта каля 60 дэлегатаў, дэлегаваных ад 40 арганізацыяў. На жаль, не дома, але сабралася дзеля таго, каб наблізіць падзенне рэжыму Лукашэнкі, вызваленне палітвязняў і сваё уласнае вяртанне дадому. Пра гуртаванне дыяспары і ейную сілу Юлія Цяльпук. Нас аб'ядноўвае сапраўды бацькаўшчына. Са святам! Гэтак у лістападзе 2010 года чыноўнік Павел Латушка віншаваў згуртаванне беларусаў свету бацькаўшчына з 20годдзям. Праз 11 гадоў ужо з апазіцыйнай трыбуны канстатаваў. Нездарма менавіта сёння было прынята рашэнне аб ліквідацыі СБС бацькаўшчына. Кіраўнік НАУ лічыць, што суд над бацькаўшчынаю адмыслова перанеслі на 24 верасня, калі ў Вільні распачалася канферэнцыя беларусаў свету з удзелам нашых з 27 краінаў. Я думаю, што вельмі важна выйсці на агульны кангрэс усіх беларусаў, незалежна ад таго, дзе яны пражываюць, за мяжой ці ў Беларусі, і паказаць рэжыму, што менавіта беларусы, беларускі народ з'яўляецца адзінай крыніцай улады ў краіне. Адкрывала падзею Святлана Ціхановская, падзякаю старой дыяспары і асобна беларусам, якія пакінулі радзіму ў апошні год. Белорусы за рубежом провели экзит-пол во время выборов, провели сотни акций солидарности. Вы удерживаете интерес СМИ к белорусскому вопросу и финансово помогаете белорусам внутри страны и также инициативам. Вы общаетесь с политиками. Буквально в каждой стране руководитель знает, что есть белорусская диаспора и сотрудничает с вами. Галоўнае пытанне на 2 дні, як узмацніць і зрабіць рэгулярную дапамогу беларусам і ініцыятывам унутры краіны, як узмацніць ціск на рэжым і ўрэшце, як скаардынаваць працу дыяспары ўсяго свету. От этого зависит жизнь этого народа. Для тых, хто эміграваў сам ці вымушана знаходзіцца не ў Беларусі, але хацеў бы працаваць і з палітычным офісам і паміж сопку зялёнае святло. Моя ідэя прадставіць нашай арганізацыі, але таксама паказаць працу, якая вялася яшчэ за часоў 2020-го і дадаць трошкі гістарычна экскурсу і ракурсу да ўсёй сітуацыі. Гэта культурніцкія і спартовыя імпрэзы, мітынгі, пікеты, якія аб'ядноўвалі беларусаў за акіянам не адзін год. Падчас візіту Святланы Ціхановскай у ЗША мы бачылі, наколькі вялікая і крэатыўная тамтэйшая дыяспара. Ірына Маклейн прадстаўляе народную амбасаду ў Шатландыі і Вялікай Брытаніі, прасоўвае ініцыятыву дапамогі дзецям з палітычнымі тэрмінамі. Напрыклад, у нядзелю адбудзецца міжнародны футбольны матч у падтрымку Александра Ивулина. Это уникальная возможность познакомиться с соотечественниками и понять, в общем-то, чем дышат люди в разных странах, и если, в общем-то, мы все стремимся к одному и тому же.
Прысутныя ў зале і онлайн-госці пазнаёміліся з прэзентацыяй варыянтаў стратэгіі супрацьстаяння рэжыму Лукашэнкі. Правялі таксама сумленнае галасаванне за 3 прыярытэты з шэрагу прапанаваных. Перамаглі дэлегітымізацыя рэжыму і выключэнне з міжнародных структураў, як Інтэрпол і Чырвоны крыж, выпрацоўка бачання новай Беларусі і візуалізацыя рэформаў, міжнародныя судовыя працэсы, збор доказаў злачынстваў рэжыму. Паколькі прыхільнікаў перамен сілою выціскаюць з краіны, нам трэба перасабраць сілы, арганізавацца як след і працаваць больш эфектыўна, каб дапамагчы тым, хто працягвае барацьбу ўнутры Беларусі. Мы абмяркуем таксама формы эканамічнага ціску, палітычнай адвакацыі, дапамогі беларусам, якія рэпрэсаваныя, медыям, праваабаронцам. Спадзеў на тое, што наступная сустрэча дэмакратычнай супольнасці адбудзецца ў Менску пасля падзення сілавой дыктатуры. Юлія Цяльпук, Белсат. Верховны суд адхіліў скаргу Саюзу беларускіх пісьменнікаў на папярэджанне Міністэрства юстыцыі. Папярэджанне матываванае тым, што Саюз своечасова не падаў запатрабаваную справаздачу. Суд не звярнуў увагі на тое, што ліст з патрабаваннем прыйшоў у дзень здачы дакументаў, а назаўтра памяшканне арганізацыі апячатаў следчы камітэт. Дату ліквідацыі Саюзу абвесцяць пазней. Ёсць спіс, усе пра яго ведаюць, усіх грамадскіх арганізацый, якія ідуць под нож. І тут мы нічога не можем зрабіць. Вырак па ліквідацыі гэтым судом не названы, бо суд быў па скарзе з пісьменнікам у бок Міністэрства юстыцыі, але па тым, як ён праводзіўся, як устала пракурорка загадзя надрукаванай паперай. Найстарэйшая грамадская арганізацыя краіны Саюз беларускіх пісьменнікаў, спадкаемца Саюзу пісьменнікаў БССР, была створана ў 1932 годзе. Сябрамі СБП у розныя часы былі класікі беларускай літаратуры Янка Купала, Якуб Колас, Владзімир Караткевіч, Васіль Быкаў, Рыгор Барадулін ды іншыя. У 1997 годзе на загад Лукашэнкі ў Саюзу адабралі дом літаратара ў цэнтры Мінску, а ў 2005 праз раскол у аб'яднанні улады стварылі лаяльны для сябе Саюз СПБ. Союз письменников Беларуси. Ситуация пагаршаецца. Аб гэтым падчас дыялогу аб ситуацыі ў Беларусі ў межах 48-й сесіі Рады па правах чалавека ААН заявіла Верховны камісар ААН у справе правоў чалавека Мішэль Бэчэлет. Яна выказала занепакоенасць з нагоды ўсё больш жорсткіх абмежаванняў асноўных свабодаў, аперацый спецслужбаў супраць грамадскіх арганізацый і незалежных СМІ, арыштаў і крымінальнага пераследу праваабаронцаў і журналістаў. У дыялогу удзельнічалі прадстаўнікі 46 краінаў і міжнародных арганізацыяў. Яны ўздымалі пытанні рэпрэсіяў, катаванняў і адвольных затрыманняў, а таксама вялікіх крымінальных тэрмінаў у палітычна матываваных справах. Удзельнікі ўзгадалі прымусовую пасадку самалёта Ryanair і міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі з еўразвязам. А ці варта чакаць развалу Расіі і ці пойдуць расейцы з віламі на Крэмль? Пра гэта ўжо неўзабаве ў праграме Змітра Міцкевіча без акрэдытацыі. А ў аб'ектыве гэта ўся інфармацыя. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале і на інтэрнэт-старонцы. З вамі быў Александр Пуціла. Да наступнай сустрэчы.